дзень, паважаныя сябры, гледачы і слухачы канала «Казкі на канапе». Сёння хочу прадставіць вашай увазе новую кнігу і новае імя, якое прагучыць на маім канале. Беларуская пісьменніца, таленавітая жанчына, вельмі абаяльная і вельмі жыццярадасная, Лёля Уладзіміровна Богданович. З Лёлей Уладзіміровнай мы знаёмы, мабыць, ужо чвэрць века. Але вось казкі яе прагучаць на маім канале ўпершыню. Не так даўно, у 2023 годзе, выйшаў з друку зборнік казак Лёлі Уладзіміровны, які называецца «Казка ў жыцці падказка». Днямі я набыла гэту кніжку ў кнігарні і хачу вас ёй пазнаёміць. Хочу сказаць, што гэты зборнік казак складаецца з такіх своеасаблівых трох раздзелаў. Першы называецца «Дні тыдня», другі «Мудрыя запаветы духоўнай спадчыны», а трэці вось так гучыць «Казкі без праўды не бывае». І сёння знаёмства са зборнікам казак Лёлі Уладзіміровны я хочу пачаць вось такой казачкі, якая называецца «Закаханы шпачок». Учора вечарам я наслухалася падчас шпацыру па лесу спеву шпачка, і мне менавіта з гэтай казачкі хочацца пачаць знаёмства з цудоўнымі творамі Лёлі. Закаханы шпачок. Сёння, мае даражэнькія, я хачу расказаць вам казачку пра шпачка. Напэўна, вы ведаеце такую пеўчую пералётную птушку. Яна мае пер'е чорнага колеру з металічным бляскам. Вельмі хораша спявае. А яшчэ умее свістаць, імітаваць спевы іншых птушак і нават мяўкаць, як кошка, і квакаць, як жабка. У адным садзе на яблыньках і на грушы вісела ажно 4 шпакоўні. Раней вясною, калі яшчэ ляжаў снег, вярнуліся з выраю шпакі. Кожная сям'я у сваю хатку. Праляцеў і мой знаёмы, закаханы шпачок. Чаму закаханы? Таму, што ён і праўда быў закаханы. «Даволі спаць, суседзі! Вы толькі падзівіцеся, якое сёння сонейка ласкавае! А нябёсы, такія блакітныя і ніводнай хмаркі!» Гэткімі словамі пачынаў ён кожную раніцу. І спяваў бесперапынна да самага вечара. А пасля дажджу, калі будавала масток вясёлка, закаханы шпачок не мог нарадавацца, гледзячы на яе. «Ой, якая рознакаляровая! Гэта ж трэба, каб маленькія, нібы пацеркі кропелькі вады стваралі такую прыгажосць!» І свістаў, і махаў крыльцамі, седзячы на галінцы яблынькі. І нават ноччу, калі ўся сям'я спала, ён вылятаў са шпакоўні і любаваўся зоркамі. Скажу я вам па сакрэце, ён нават вершы пісаў і паклаў іх на музыку. «І што за дзівак такі?» – стракатала сарока. «Ні днём, ні ноччы спакою ад яго няма». «Ты што стракочаш, белабокая?» – заступілася за шпачка сінічка. «Не дзівак ён, а талент. Вунь, якую песню цудоўную прыдумаў. Як заспявае! Дык нават ветрык заслухаецца ды супыніцца. А ты памаўчы лепш, калі не разумееш, стракатуха». «І праўда памаўчы», – падтрымаў сінічку маленькі шэранькі верабейка. «Гэта шчасце, што мы кожны дзень можам яго песні прыгожыя слухаць, а табе б толькі балбатаць». Пакуль спрачаліся яны, аднекуль наляцеў моцны вецер. Прыгнаў страшэнную чорную хмару. Бліснула маланка, грымнуў гром, пасыпаліся на зямельку цяжкія халодныя кроплі дажджу. І раптам так пекна і пяшчотна заспяваў шпачок. «Няўжо ты не баішся мяне?» – злосна ляснуў гром. «І мяне!» – зыркнула маланка. Не баюся!» – смела адказаў шпачок. «Але чаму?» – яшчэ мацней грымнуў гром. «Таму што я люблю і сонейка, і вясёлку, і зорачкі, і нават ветрык.
Шкада мне цябе, Гром, вельмі. Дрэнна мусіць табе, вось ты і злуешся. Дрэнна, згадзіўся Гром, ніхто не сябруе са мной, апрача Маланкі, усе мяне баяцца. А ты не будь такім злосным, і адразу сябры знойдуцца. Не хлусіш, не паверыў Гром. Ну, паспрабуй. Прыціх Гром, збегла хмара, выглянула сонейка і паляцела ў неба вясёлка. А Шпачок усё спяваў і спяваў свае песні. Ну, вядома ж, закаханы. Вось такая цудоўная казка, лёгкая такая, добрая. Я пакажу вам ілюстрацыю да гэтай казачкі пра спевака Шпака. І я спадзяюся, што многія з вас таксама любяць слухаць яго спевы, назіраюць за тым, як выводзяцца маленькія шпачкі ў шпакоўнях. Гэта вельмі цудоўна, калі мы бачым вось такое абуджэнне прыроды. Яшчэ я хачу вам пачытаць з гэтага раздзелу адну казачку. Яна, можа, не такая ўжо вясёлая, але ўсё роўна мне захацелася вас пазнаёміць з ёй. Называецца яна «Зязюльчыны слёзы». Хочаце верце, а хочаце не, ды сёння зноў прылятала да мяне сарока белабока. Села на яблыню і пачала стракатаць. Падышла я ціхенька бліжэй і падслухала вось гэту цікавую гісторыю, якую яна вераб'ю расказвала. У адным хваёвым лесе, побач з сінічкамі, вераб'ямі, дзятлам, варонай, шпакамі і іншымі птушкамі жыла шэрая зязюля. Ласавалася вусенямі, пералятала з дрэва на дрэва, лічыла гады. А вось сваіх дзетак гадаваць ленавалася. І прыдумала яна яйкі свае ў чужыя гнёзды падкладваць. Няхай іншыя іх гадуюць, мне ж яшчэ павандраваць хочацца, пакрасавацца. На птушак паглядзець, сябе паказаць, а дзетак паспею яшчэ завесці. І куды толькі не лятала шэрая, і з кім толькі не знаёмілася. Дзе ты на гэты раз была? Дзе гэткія пацеркі бліскучыя прыдбала? Пацікавілася неяк у яе варона. А, пацеркі як пацеркі. Да дзятла ў госці лятала. Пасядзелі трошкі, пачаставаў ён мяне гарбатай. Вось пацеркі падарыў. А што, спадабаліся? Прыгожыя, адказала варона. З наступнай вандроўкі прымчала зязюля ў нейкай незвычайнай моднай камізэльцы. Ого, здзівіўся Шпак, адкуль такая? Не іначай замежная. А ты як думаў? Зразумела ж, не наша. Бусел мне падараваў. З-за мора прывалок. Спецыяльна для мяне. Была я ў іхнай буслянцы. Чаго я там толькі не ела, чаго я там толькі не піла. Ну і жывуць жа, скажу я вам, не тое, што іншыя. А ў наступны раз з'явілася шэрая ў чырвоных чаравічках. О, якія пекныя! Убачыўшы зязюлю, усклікнула сінічка. Вось бы мне такія, а ці ты ўзяла іх, шэрая? Дзе ўзяла, там ужо няма, буркнула шэрая ў адказ. Перапёлачка падарыла. Неяк пазнаёміліся з ёй у адной вандроўцы. Час ішоў. Зязюля ўсё падарожнічала, красавалася, лятала па ўсім лесе, ды і падкідала ў птушыныя гнёзды свае яйкі. Іншы раз такой маленькай птушачцы іх падкіне, што тая ледзь спраўляецца карміць чужое птушанё, не толькі сваіх. І вось здарылася аднойчы бяда. Захварэла шэрая зязюля. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. «Дзе ж вы, мае дзетачкі? Дзе ж вы, мае любыя?» Пачала гукаць яна. «Хто ж мяне пашкадуе? Хто чарвячка прынясе? Хто падасць вадзічкі?» Лямантавала на ўвесь лес зязюля. Але так ніхто і не адзазваўся, ніхто не пашкадаваў. Горка заплакала шэрая. Упалі тыя слёзы на траву і ператварыліся ў расу. Што, не верыце? Але ж вы, мусіць, бачылі расу на траве, так? Чым мацней зязюлька плача,
тым больш мокрая раніцай трава. Вось так, мае даражэнькія, хочаце верце, а хочаце не. Ды скажу я вам, знайшлася ўсё ж такі дачушка адна, пашкадавала родную матульку. Ну, хто ж не памыляецца? Кажуць, конь на 4 нагах і то спатыкаецца. Прыляцела гэтая зязюлька да маці, гарбата яе напаіла, мятком накарміла, пяшчотаю наталіла. А жыла старая зязюля, зусім па-іншаму на жыццё глядзець стала. Зразумела нарэшце, што ні пры якіх абставінах не трэба родных сваіх цурацца. І дзетачак сваіх самой гадаваць, а не пакідаць іншым. Вось так і закончылася гэтая гісторыя. Ну, вось такая крыху сумная гісторыя. Няхай вашы дзеткі заўсёды будуць з вамі побач, няхай вы разам гэта жыццё пражываеце. Я жадаю, каб у вашых сем'ях заўсёды была лад і згода. Сёння я развітваюся, ў наступны раз мы яшчэ пачытаем казкі Лёлі Уладзіміровны Богданович са зборніка «Казка ў жыцці падказка». Дзякую за ўвагу.